Вітаю всіх. Вітаю всіх. Живе Беларусь. Стоп таракан. Вырашыў я прочитать свою Юлу прямой эфир. Юла яна гучала калісьці у 1999 годзе ў прямым эфіры у маім аўтарскім выкананні. Але так здарылася, што быў у мяне запіс, ён на касеце ёсць, але ён нейкі такі не зусім дакладны. Адным словам, я чытаю сваю Юлу у прамы эфір. Каму это 10 гадзіна будзе працягвацца, каму цікава, слухайце. І прачытаю нават не толькі Юлу, але і прадмову да радыёэфіра 1999 года. Свет жыве гармоніяй. Усё ўзаемазвязана і ўзаемазалежна. Як уверсе, так і ўнізе. Што было, тое і будзе. Пераконваешся ў праўдзівасці такіх выказванняў, асабліва тады, калі пачынаеш супастаўляць цяперашнія падзеі з падзеямі нядаўняга мінулага і старажытнасці. Толькі пасля трагічных падзей, якія адбыліся ў гэтым годзе, у пераходзе метро Няміга мы раптам звярнулі ўвагу, што на станцыі метро архітэктарам пакінута цытата са словаў аб палку Ігорава. На Немезе снапы сцелюць галовамі, малоцяць чапамі хараложнымі, на тоца жывот кладуць, веюць душу ад цела. Быццам токам праходзяць гэты словы па крыві. Пра што яны гавораць? Пра падзеі, якія адбыліся 932 гады таму, ці пра нядаўнія? Пра далёкае мінулае распавядаюць, ці пра сённяшняе? Нагадвалі ці папярэджвалі? На жаль, мы нічога не пачулі. І ўсё зноў паўтарылася ў найгоршым варыянце. Тут, на Немезе, паўтарылася Дзень Святой Тройцы. Не трэба забывацца, што нягледзячы на шматлікія міжусобныя войны Кіеўскай Русі, усе князі паміж сабою звязаны роднаснымі сувязямі. Усе яны адзін аднаму браты, дзядзькі, сыны, пляменнікі. Калі бацька збіраецца ісці вайной на роднага сына, ці брат паўстае на брата, думаецца, у такіх дзеяннях яны кіраваліся прынцыпамі, якія значна пераўзыходзяць звычайнае сваяцтва па крыві. Ёсць яшчэ інтарэсы дзяржавы, роднай зямлі і справядлівасці. Ураджвае гармонія і сінхроннасць некаторых падзей далёкага минулага. Узяць хоць бы будаўніцтва Сафійскіх сабораў на ўсходнеславянскіх землях. Іх 3. Першы будуецца Ярославам Мудрым у 1037 годзе ў Киеве. Затым Ярослав загадвае свайму сыну Уладзіміру, што княжыў у Новгарадзе, і Уладзімір з 1045 по 1050 за 5 гадоў будуе Сафійскі сабор у Новгарадзе. А пасля гэтага, заўважце, толькі скончана будаўніцтва Новгарадскай Сафіі, як у тым жа 1050 годзе Полацку Усяславам чарадзеем распачата будаўніцтва яшчэ аднаго храма, трэця, які будуецца 10 гадоў. Думаецца, што ў 3 Сафійскіх саборах, узведзеных на ўсходнеславянскіх землях, продкамі пакінуты своеасаблівы духоўны запавет нашаму фіскаму часу.
Тем больше, что на стене Киевской Софии Ярослав Мудрый записал старожитную русскую азбуку, доследуючи якую сучасні учені відкривають невичерпную крыницу мудрости. Гэтые падзеі для старажытнага русскага народа равнозначныя евангельскому, и слово стало плотью. До речи, теперь уже наше славянское слово. Такую складаную тематику распрацоўвае аўтар паэмы, якую мы зараз прапануем вашай увазе. То бишь Антон Кудласевич. Просто это ж слова диктора были. По словах автора Анатолия Кудласевича, поэма пачала писаться в час апошняга зацямнення 11 жніўня, а была скончена на яблычны спас. 9 дзён напружнай працы и поставлена апошняя кропка. Узгадаем со слова полку Игоревым, что на 9-й день неудалого военного походу Новгород-Северского князя Игоря 11 мая 1185 года таксама адбылося сонечнае зацямненне. Якое з'явілася дрэнным прадзнамявальнікам часткі гибели большего русского войска и полонения князёў. Хочется верить, что зацьменне 11 жніўня, апошняе ў другім тысячагоддзі, наадварот, послужит добрым прадзнаменаваннем, и нащадки Игоря Святославовича нарэшце вырвутся с духовного полону и здобудут и волю, и могутность. Юла. Историчная поэма на сучасную тему. Ну, тему, скажем так, оговоримся. Пролог действа. Кожное сказанное слово укрыжовывается на сердце вечной сутности. Истякая крывёю няўлоўнага сэнсу да магчымасці разумення. Але, каб слово зайшло з крыжа и могутностью наполнилось пераможной, трэба отдать ему свое тело, душу и похненный дух. Потребна самоахвярность подвигу, подмацаваная шматкроп'ем галгофскіх цвікоў ці куляй для чорной речки, ці штохвілінная самоотданность у працы. Тады оживае слово, и плоть набывае, и пачынае дзейнічаць, и править душами тых, кто раней не мог разуметь его. И выплавляются сердцы золотым эталоном сутности вечной. Да растаюць калі да всеабдымнага разумения. Так священное творится действо жыцця, бо за словом ховается тайна. На немізе снапы сцелюць головами, молотят чапами хоролужными, на тоца живот кладуть, веють душу от тела. Со слова полку Игоря. Действо. 1. Киев, Минск, Москва, знов Киев. Як бермудский трохвугольник прославянской души. Сколько згинуло народу у гадзіначкі лихие, ці ж патрэбна прах былога варушыць. Память продков, память роду просить пить. Война на немізе, на Днепры,
и на Москве. На Немезе рот кривавый, на Днепры Перун зняславлен, на Москве заглохнул век. На Немезе рот скрывавыў берагі, каб данеслі і праз 1000 гадоў гаралужны звон чапоў. Раскруцілася ігрышча не на жарты, а ўсур'ёз. Чарадзеяў раскруціла ўся слава чарадзея, уся слава, уся вера, востраў слёз. Колькі плача беларускіх мацярок, колькі намі ператоптана дарог, колькі будзе над Нямігай чорны рок. Колька, сыне мой, Микола, Микола, так тебя зовут у ближней Украине. На Москве родце, сыночек, это знай. Тебя звали в крышку иначе. Николай, так, як деда. Ты маленький ще, гуляй. Вось ваўчок возьми, Андрейку передай, нехай крутится зеленая земля, нехай радуется сонейку семья. А ты видишь по-русски як Юла. Другі. На Немезе рот скрывавіў берагі, каб данеслі зноў праз 1000 гадоў гаралужны звон чапоў. І Чарнобылевы стогн усёй зямлі, каб мы бераг нашай волі бераглі. Помни имя Игоровой дружины Ярославна, помни продков поименно, сыне славных. Игры новые рихтуя новый век, как вернулся человечность, человек. Помни ровность и дружины, и жены. Есть две тайны, то любовь и пригожость. Господар ты тут, мужчина, а не гость. Коли треба зайчину, стань у рост зведать третьей тайны велич у знемозе, прагу перамоги. Так, ад веку, калі вораг на зямлю твою прыходзіў, князь дружину зваў, жаніўся на народзе, і жана яго дружына. Не лятайся над радзімай кажаны, не лятайце над айчынай груганы. Кожны ратнік знае тайну, час войны. Помни ровность и дружины, и жены. Век 20 на заходе, у народе вера никне. Помни, мати и айчина. Есть одно. Помни, батька, той, что клича на войну, за айчину, за свободу и жену. Родный батька, крыўны батька, долг мужчины боронить свою семью. И 20-е стагоддзе на заходе, у народе воля никне. Помни, мать твою кличуть Вероника. И наш донька Бронислава, его жонки Станиславы. Имены, жены и дружины мой сыне, мужчина, себе выбирая сам. Вера, Ника, бронь и слава
Стань и слава! Хай звенит славянов слава по заходніх базиліках. Дык ці трэба праз стагоддзяў варушыць? Памяць продкаў, памяць роду просіць піць. Трэба, трэбы на ахвярніку прасторы часоў у беспамяцтве под солнцем не прожить. Наша память вечный знич и скрыжаванне ўсіх шляхоў нават з млечнага вяртае зноў дамоў. Третий раздел. Киев, Минск, Москва, зноў Киев. Як бермудскі трохвугольнік праславянскай душы. Чую орды дзікія батыяў, храпы коней у заснежанай цішы. Чую з-па-за ранку у Пуцёлі Ярослаўна разабралі. Аркучы, што ж ты плачаш, Ярослаўна? Ці сыны твои неславны, ці князь Ігор не прычыне, ці ляжыць яго дружына ў чыстым полі, пасячоная мячамі, ці яшчэ ёсць шмат прычынаў для кручыны. Так сказала Ярослаўна. Маё сэрца стогне болем зайчыну у Пуцёлі разобрали Аркучи. И сыны мои славны, и князь Игорь мой причине. Не ляжить его дружина, не посечена мячами. Только шмат не есть причинаў для кручыны. Усяслава, чарадзея Усяслава, ведаў ён, што праз стагоддзі будзе сеча у народзе. Будзе сеча ў народзе. Каб не згаснуў жар крыві, каб і полымя любві і агонь жыцця навечна не патух, будзе сеча у народзе. Будзе сеча. Гартаваць потребно дух. Четвертый раздел. Киев, Полоцк у свят. Зноў Киев, як бермудскі трохвугольнік праславянскай душы. Чую, орды дзікія. Запытаўся, хто такія? Хто дазволіў вам живое тут душить? Бачу князя Ярослава над узбудженим Дняпром. Вочы дола опусціў ён, хоть летая ясны сокол над узвышаным чалом. Что журботна Ярославе? Что за дума душу гне? Ты покликал? Я з нямігі воўкам скочыў да цябе. Род вядзём ад Рагвалода. Мы абое, князь, з табою адрагнеты. Так, мой свет, але Владимир ад малушы кроў узяў, ад хазарскай іудзейкі. Не бяда, зямля радзімы, не зладзейка, зможа гной перабароць. Ты, юнец, яшчэ ні імя, ані славы не здабыў сабе, мой віцязь Брачыславіч. Слухай, вось, зямная вось, як ваўчок круціцца можа. Род нябесны, сонца ёсць, а зямля адвечна ложа. І вядуць размову двое, Усяслав і Ярослав, як два сокалы ў нябёсах.
аж до солнца узляцелі думкі светлыя князёў, і зямля, як сваё цела, полюбілася ім зноў. Зямля маці, бацька сонца, як жа тайну перадаць, каб жылі заўжды ў бясконцым свеце дзеці, і свяціла сонца, і любіла маці. Тайна, тайна, тройчы тайна, невымоўная. Прытым мудры гэта разумее, разумее чарадзей, і абое сэрцам млеюць. Як жа вывучыць дзяцей? Там, у жорсткіх пакаленнях, дзе жалезныя скляпенні, дзе агні і чорны дым. Бо жывое сэрца мае чалавек жа не заўжды. Камень, камень, камень знае, як пранесці скрозь гады нашу ісціну жывую. Мы з табой збудаем храм? Не адзін, а цэлых 3. 3 сафійскія саборы на зямлі дзядоў сваіх, а Сафія з грэцкай мудрасць. Вось чаму цябе харомцам мудры Ярослаў завуць. Усміхнуўся Брачыславіч, але князь на гэта не зважае. Тут праложым дзецям путь. Так, яна такая тайна. І ў лоб яе не скажаш наавось, бо, не дай Господь, здалося, хруснула зямная. Воз. Ціха, ціха, ціха. Ціш прасцёрлася над ім, сонца светлае зайшло, і стазора род вачыма на дзяцей сваіх глядзіць за стажараў. Ноч зямлю люляе ў снах. Баю, баюшкі, баю, не ложися на краю. Прыйдзе шэранькі ваўчок і ухопіць за бачок. Баю, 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 не ложися з краю. Прыйдзе шэранькі ваўчок і ухопіць за бачок. Баю, баюшкі, баю, не ложися на краю. Баю, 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 не ложися з краю. Зямля дзяцей сваіх калыша, як маці кволых немаўлят. Зноў ясна сонейка ўстае, і ўсё ідзе, як трэба ў лад. Вось Ярослаў сядзіць і піша, да Усяслава вестку шле. Род вядзём ад Рагвалода, мы абое, князь, з табою, ад Рагнеды. Помніш, як таму 3 леты мы з табою на Дняпры ясных сокалаў пускалі ў высокія нябёсы? Я знайшоў, як нам сакрэт той перадаць. Будзеш, свет мой, Брачыславіч, ты на кіеўскай зямлі, аглядзіся, як уславіць мудрасць, што з табою мы знайшлі. Помні факты. Знай, мой бацька, Бог яму 8 суддзя, перад тым, як Візантыі веру новую прыняў, 7 гадоў пяру наславіў, а затым яго ж зняславіў. Ты задумайся, чаму? 7 гадоў і раптам ганьба. Князь
что Русь собрал под Киев, як квактуха куранят? Ты что мыслишь, что он мозги имел куриные? Не, мой свет, не так. Путь терабите, мастите хаті моего бацькі, апошні загад, нібы сонца ўзышоў над пляцам, быццам сонца пайшоў на спад. Рагвалодовы внуки, вы крыўду за рагнеду як меч понесли, каб косями сынов засеять поле брани русское поле. Хто ж мяне от злой крыўды прикрыў бы и мой шлях освятил почесный, коли солнце земли мой батька масцю хаті войны кривые на мяне, на свой род, на сына. Вось яна, чужародства крывіна, іудзейкі трыклятай кроў. Не дазволіў Господь разладу сэрца сынава разорвать. Узышоў, адышоў Владимир да спаду, и он пайшоў от середины лета. Я потом это знос, тут ідзе зноска, я її потім вам потім особно прочитаю. Або вось яшчэ для фактаў. Мудрость кнігі я спасцігаў і здзівіўся дуже раптам. Але вешч, колькі год ён цараваў? 33. А гэта значыць, зноў усё на крыж кладзецца, на Голгофскі. Ці на круг Омеі. Сутнасць тая ж застаецца. І яшчэ. Волхвы тут баюць пра жыццё іскон Олега, быццам смерць сваю прыняў па прароцтву ад коня. І заўваж, як толькі прадзед на свой род махне рукой, скажа ў сэрцы, то ўсё лжа ёсць. Тут же вылезе змяюка і ў пяту яго уджаліць. Гэта нам усім навука, дзецям нашим і ўнукам. І ўнікну змея ў ногу, і з таго разбалешася і умре. А змея ж заўсёды мудрасць. Знак Хрыста праз Іоанна Богослова. А Христос ёсць логос, слово, истины, двугострый меч. А раней хазараў біў. На браме Цараграда русской славы шчыт прыбіў усім на радасць. Так што, княжа, трэба нам часцей прыглядацца да няпрошаных гасцей. Ці вось факт македонскі. Я так думаю, ты чуў, вузел Гордієву мячу цар даверыў развязаць. Ці то выканаў прароцтва, ці то груба насмяяўся. І з мячом тым аж да Індыі дайшоў. Ды чамусьці зноў таксама смерць у 33 знайшоў. А праз год і Арыстоцель. Нават кажуць, дзень у дзень. Ён настаўнік Александра. Як цяпер не верыць Піфагору, што сусвет ёсць лічбы? А Кассандра? Там, на Віцьбе. Ты задумайся як след, чаго бацьку твайму Віцебск і ў святыя аддаў. Ці табе, мо гэта невядома, я ж разбіў яго каля Судомы. І дарэмна, што траянцы не поверили Кассандре. Як і тое, што прароцтвам мала вераць Александры. Трое, тройца і трыглаў. Строіць трэба нашу славу. Праўда, правь і рай і вырай. Сутнасць роду ёсць адна. Вот жа, зноў чытаў нядаўна.
На Гамера Іліяду можна всяк цяпер глядзець. Але мудраму пагляду зразумела, чия медь і чия звенела слава, і хто кімры, ары хто, Дажбог, руно, толькі дурань, пэўна, скажа, гэта ўсё было даўно. Усё ёсць, было і будзе. Будзе гэтак жа, мой свет, калі раптам канчаткова не заблудзіць розум наш. Слухай, княжыч, вось умора. Ну, Гамора і Садом. Літаральна пазаўчора прачытаў, не паверыш у такое, што Гамер прапраўнук Ноя. Ну, што скажаш? Прачытаў жа у першай кніжцы быцця. Яны, пэўна, ўсіх трымаюць за дубовых бараноў. Сеюць па зямлі з Садом, быццам мы не разбером. Вось жа гніды. Сюды лезуць. Недарма гавораць, людзі не цяля Бог і бачыць круцяля. Навякі пазначыў род паскудаў, не да нелюдзяў і выродкаў іудаў. Дзе з-пад Турова даўно гамоняць людзі, што мы грэчаскай Варвары нос цікаўны адарвалі. Зноў жа, Бог усім суддзя. А цяпер, мой князь, да справы. Праўды роду праваслаўных. Мы далі сабе зарок храм Сафіі збудаваць. Мой стаіць. Паспеў за год. Як рассеяў печанегаў, тут жа ўзяўся. Бач, не згас яшчэ народ. Працавалі без начлегаў. Будзеш тут, дык аглядзіся, а як будзеш, не журыся. Веру я, што светлы рок шлях заверне твой сюды. Ну, бывай, з табою Бог. Што ж, бывай, мой свет, моя надзея, чуе сэрца назаўжды. Назавешся чарадзеем, з верай крэпка, Ярослав. Ось і скончана пасланне. Ці дашло яно, ці не, невядома. Ці дамчаў ганет дадому ўся слава, ці знайшоў ён свой канец у заслаўі, ці ён рану ад страны печанега тымі словамі закрыў Ярослава, ці закрыў жа ён зямлёй сваю рану, як вялося спакон век часам бранным, каб вады жывой дала перуніца, каб і там ён мог за Русь сваю біцца. Толькі рана ўсё баліць і крывавіць, толькі зноў і зноў і зноў з-пазаранку у будзёвлі на сцяне Ярослаўна. Кіеў, Новгарад і Полацк нас вяртае ў вечны круг. Чую ад Днепра магутны голас. Слаўце веча, веча, друг, веча славіць мудрасць Ярослава, расцекошася по мысленному древу. Аз есмь альфа і омега. Аз пачатак, а омега ёсць канец. Жезл жалезны, ім пасецца людскі статак. Жезл жалезны, і жалеза ёсць канец. Зброяй, калі розум не цвярозы, сеюць смерць. Лічбу мае і омега 26. Я не знаю, як даслаць потомству весть. Будзе сеча, вечнай будзе сеча. Не павінна згаснуць храма свечка. Аз, букі,
веди глаголь. Азбуку ведай. Глаголь праўду дзядоў. У літару, нібы ў посуд, яны налівалі сэнсы сусвету і свой боль. Азбука — посах, азбука — соль. Глаголь добро ёсць. Жывіце. Добро ёсць зело земля. Земля — семя. Земля — семья. Семья, семля. Где эль — знак люди. А я ёсць аз. І першы, і апошні. Я вечна быў, я вечна ёсць, і вечна буду. І над сяўбой вясной, і восенню над пожняй. Триадиной русской азбуки устав живых буквиц, мудрых литер на стене забрали креслить мудрый Ярослав. І здалося зноў нібыта, на імгненне дрыгнула земля. Аз есть альфа и омега. Аз есть я. Аз есть альфа, я початок и конец. Вось и азбуки славянской марафон до алфавита и церновый окрывавленный венец. Я над альфою поставлю жезл железный. Слово твердо рцы. Живите! И тады над песной звездной твердь обрящите. Славьте Бога не чужого, а своего. Яр даж Бога и Перуна, свентовита, славьте Бога. Так говорит Ярослав своим именем, что мудростью сусветною сповита. Что далей было, нам неведомо, але камень сведчыць напролом. Год 1037 храм узнесся над Днепром. Ён 13-головый, быццам лик апостолов с Христом. Недарэмна сейбіт сеяў слова, прыгажосцю сэрцаў узышло. Як унізе, так і ўзверху, а зямля адлюстраванне зорнай сечы, і даўно пора над дольным верхал грымнуць з неба ўсюдыісным мечам. Ей, гряди Господь, чакайце абяцанага прышэсця, і таму да ліку купалоў столькі ж дадавай яшчэ, вось і атрымаеш 26. Вось ізноў омеги лік і жезл жалезный. Тут есть мудрость. На стене забрали, триадиной азбуки устав нам накреслил заповедом мудрый Ярослав. Ей, грядет Господь усилен необорной, на облесах рать, по святой Руси звенять 25 колоколов соборных. Князь пошел дружину снова сбирать. Ей, грядет на стене Софийского собора плача Матерь Божия, Аранта быццам у Путіўлі Ярославна назабрали аркучы з пазаранку.
Што далей было, не ўсё пад спратам. Владзімир атрымаў ад мудрага загад. Год 1045. Закладзе Софійку, господин Великий Новгород. 5 гадоў будуюць храм, 5галовы, каб у плоть каменную увайшло живое слово. Калі Кіев — гэта дух, калі Новгород — душа, то яшчэ Софія ёсць на Святой Русі. Гэта полацак. Зямля, сэнс якой зямная, вось. І вакол тае асі вам круціцца з веку ў век, пакуль жыцьме чалавек. Чарадзеяў раскруціла ўся слава чарадзея. Раскруцілася ігрышча не на жарты, а ўсур'ёз. Уся слава, уся вера, востраў слёз. Уся слава ў чарадзея, уся слава. Зведаў ён адзін закон роду. Ёсць един для народу. Непоколебим. І адна спрадвеку доля, зямля і воля. Зямля, сям'я, семя, сем'я. І над гэтым ёсць адзіны нябёсах. Здалося? Не. Не дрыгнула зямная, не дрыгнула зямля і не хруснула вось. І нічога нам, браткі, не здалося, бо ёсць белая Русь, і ёсць белая косць, і ёсць нашай зямлі прыгажосць. А пад сподам на ўсё ёсць аснова, і ёсць гасподняя чыстая мова. Покуль помніцца будзе нам род свой, покуль зробяцца людзі народам, не забудзем, якога мы роду. Киев, Мінск, Москва, зноў Киев. Людцы милые, такія даспадобы вам шляхі. Боже ж мой, ну колькі ж можна вам адно і тое ж гаварыць? Хто ж ваш розум так стрыножыў, скрыжаваў? Памяць продкаў просіць піць, бо яна жывая памяць. Хто ж вам сёння шкодзіць жыць? Паглядзіце ў славу роду, паглядзіцеся ў прыроду, што прыродзе вечна ходзіць. Піце памяць, як жывую воду. Што заўжды было, усё вядома, што прайшло, паўторыцца нанова. Год 1050 ад нараджэння Христова. З дружынай ідзе Усяслаў чарадзей да хаты. Скарыў пад свой меч і Новгород багаты. Нічога не ўзяў Усяслаў. Ні злата, ні срэбра, ні іншых пабораў. Толькі славу званоў Софійскага сабора. Толькі славу званоў забраў Усяслаў, каб і тут стаяў, як сцяна, сабор сяміглавы. 10 гадоў будавалі храм. Нібы 10 сынавых запаветаў, каб званы расказалі ўсяму сусвету, як нічога не ўзяў Усяслаў.
каб стала зямля цяжарнаю сынавай славай. Толькі славу званоў і забраў усе славу. А званы — это голос храма, а званы — это веры основа, а званы — это с Богом размова, а званы — это мова. Языкі яны маюць таксама, і з званамі гамоняць храмы. Так адпомсціў унук Рагнеду за вялікую крыўду роду. Безязыкімі пакінуў ён хамаў, бо ўсю славу забраў, бо ўсю славу званоў забраў, усе славу, каб узнёсся і тут сабор сяміглавы. А далей жыццё было, шмат часоў вадой сплыло. Чарадзеяў усе круціць, усе слава чарадзея. Круціць нас, Дажбога ўнукі, новы час. Але ёсць аснова — мова. Ёсць зямля, якою круціцца ўвесь свет. Ёсць урэшце рэшт зямная вось. Няхай пройдзе 1000 гадоў і паўторыцца ўсё зноў. Мир уладзе, миру мир. Владимир I красносоненько встае. Владимир I, красная соненька, 5. Это наша душа. Усяслав чародей, 4. Это наша земля. Ярослав мудрый, 3. Дух наш усюды існы. Ярославна, 2. Супрацьстаяние. Игора, 1. Один и в небесах. Игра 0, 0. Омега, крыш, дружина. 433. Столько вёсок было спалено фашистами на Беларуси в годы Великой Отечественной войны. Шесть. Что ж, сынки, глядеть, якая сила нам тут род небесный воскресила, раскрутила и просторы, и часы, и чакае, покуль выйдзе сын. Выйдзе, не, але нам сёння трэба бараніць свою зямлю, бо давно з грозёй змяшалі неба. Раскрути, сынок, свою юлу. Хай лятаюць гарады і весі, хай барэев і свіст твои в ушах. Узлетай, сынок, да поднебесья. У тебе крылатая душа. Подымися над землею грозно. Не зважай на стогны и на слезы. Твердым, нібы кремень, будь. Помни, что деды тебе проклали путь. Помни, не бывает вельми поздно на свой шлях ступить и быть. Помни, что деды тебе проклали путь. Чужакам и набраді всялякой покажи двухмовный сенс, двоякий, нібы джала, мудрые змеи. Так скажи. У вас работа до 7-го пота, у нас работа. Ты нам знайома и праца, а праца править работой. У вас Иоанн называется Грозным, для нас он москаль жахливый. Для вас час занадто поздно. Для нас час яшчэ не змаглі мы. Ведай, што юла, волчок по-беларуску.
и Юла, родимая земля. Хоть теперь ты не скули, братан, не русский, пока жить ее белая сязя. Так скажи, на битву с Кочубеем переясвет не щит узял, а книгу. Так и ты, сусветной чаре деял, возьмешь сыне книгу про Немигу. И не бойся, буде щасна доля, ёсть земля, якая збереже. Як сказав однойче дядька Толя, что Ісус Христос на Белорусі Бог живе. Ты маленький ще, гуляй. Ось вовчок возьми, Андрейку передай. Нехай крутится зеленая земля, нехай радуется сонейку семья. А по-русски все ж таки Юла. Наша кров не водится. Мы ведаем, як бараніцца, і з якое напіцца крыніцы моўнае. Эй! Кликну славу з-пад Турова, ды з-пад града Давыдова. Аль няма кому постоять за землю свою. Уставай же, брат, друг один и мой, будем бой вести, смерть выпытывать, будем бой вести, свет раскручивать, будем бой вести, аж до смертухны. За твоих дочок, за моих сынов будем бой вести. Середы до пятницы. Эй, если ты мой Свет Васильевич, погляди кругом. На Святой Руси хмары хмарные, на Святой Руси думы марные, груганье навкол разлеталася. Наши церковки стали змрочными, ці не попики нас зурочили. Эй, ты гой еси, днем за огнем шукай, не знайсці цяпер на Святой Русі нам священника, каб на ратны бой благословение дал. Что ж чакаць яшчэ? Эй, если ты мой Свет Васильевич, погляди кругом. На Святой Руси хмары хмарные, на Святой Руси думы марные, груганье навкол разлеталася. Наши церковки стали змрочными, ці не попики нас зурочили. Днем за огнем шукай, не знайсці цяпер на Святой Руси нам священника, каб на ратный бой, ты на смертный бой благословение дал. Что ж чакаць яшчэ, если ты мой Свет Васильевич, каб наш родный край ды зусім забрал себе Змеевич. Ці не нам с тобой говорил Кирилл Туровский, что Варвары мы оторвали нос. Ці ў сярэды мы не обедали, ці не ў пятницы вечно пьяницы. Погляди ты мой Свет Васильевич, а якого мы роду племени. Ці не Славков ты, ці я не Пінчук, ці не Славки ёсць за Толмачевым, ці не там дубы, як мужи стаять, ці не твой же дед Свет Васильевич под Берлином лег на 9/45. Эй, ты гой еси, Свет Васильевич, погляди, что есть на Святой Руси. Тык поедем гой мы с тобой шукать царство вольное, царство светлое, 39. Эх, вы крыжики распроклятые, вы все небо нам скрыли кратами. Погляди кругом, на Святой Руси хмары черные, на Святой Руси кружать вороны.
Дума марная на Святой Русі, груганнё наўкол разляталася. Днём за агнём шукай, не знайсці цяпер на Святой Русі нам свяшчэнніка, каб на ратны бой, ты на смертны бой благословення даў. А ўжо стаіць на шляху Русі Святагор стаіць з перамётнаю сумой цяжкаю. А ўжо сказаў, кабы мне кольцо ды ў нябёсы ўдзець, павярнуў бы я зямлю матухну на яе асі і змяшаў бы ўсіх я людзей зямных са нябеснымі. Эй ты, ой, Есисвет Васильевич, на Святой Руси ни одной души. Быть-то вымерли. Только мы с тобой, я, ты со мной, ты еще земля. Земля матухна. Так сорвем с грудей крыжи медные и зловредные, а заместо их на грудях у нас солнце ясное, солнце красное. Эх, походим мы по Святой Руси, да по церковках. Эй ты, ой, Есисвет Васильевич, у тебя дракон, да и над им закон будем править мы. Оседлать его нам пришла пора, каб довез он нас к Змей Горынычу. Эй ты, ой, Есисвет Васильевич, это дрижний змей, 3 шестерки там, 36 голов. Ой, поедем мы полем долюшкой от Горыни раки аж до Припяти. Размахнись рука, разудись плечо, як наедем мы, будем горочо. Живе Беларусь, стоп таракан. Не буду ничего тлумачить, знойдите в тексте. Сами почитайте. Там 13